Першы этап Кубка света па гарадочнаму спорту сабраў 90 удзельнікаў з розных краін. Прадстаўнікі Беларусі, Украіны, Расіі, Эстоніі, Малдовы і нават Фінляндыі прыехалі ў горад сонца, каб пазмагацца за званне чэмпіёна. Команды свои выставили буквально все государства. Германия выставила даже три команды. То есть это очень радует нас. Турнир как-то утверждается, растет число участников стран. И это только в Молодечно, это их по праву турнир, потому как в Беларуси одна только спортивная школа, в которой есть городошный спорт. Турнір праводзіцца ўжо амаль чвэрць стагоддзя. 24 гады запар на гэтую пляцоўку з'язджаюцца аматары гарадкоў. Спартыўная гульня існуе ўжо больш за 200 год, мае сваю гісторыю і правілы. Дадзены від спорта адметны тым, што займацца можна кожны жадаючы, ад юнакоў і да людзей сталага ўзросту. Тут няма паняцця быць больш фізічна спрактыкаваным для таго, каб стаць пераможцай. На спаборніцтвах у Маладзечне былі прыклады, калі ветэраны ўзростам за 80 гадоў дабіваліся лепшых за моладзь вынікаў. Городошный спорт это славянская игра, то есть он вышел из славянской игры. Уже не будем брать далеко Александра Васильевича Суворова, который говорил, что они развивают глазомер, быстроту и натиск. И тем не менее, я это тоже согласен с ним. Двух мнений быть не может. Я бы еще добавил дисциплинированность. Очень строго дисциплинированность. Здесь все регламентировано у нас в нашем спорте. Сутнасць гульні — з дапамогай біты выбіць пэўную колькасць фігур. Галоўная задача — затраціць на гэта як мага менш часу. Удзельнікам прадастаўляецца магчымасць выбіраць зручную для сябе вагу біты, дзякуючы лаяльнасці гэтага віду спорту. У яго так шмат прыхільнікаў. Мы приехали к вам из Германии, из Гамбурга, с севера Германии. Первый раз сюда, в Белоруссию. Молодечно, нам пока все нравится. Вот, общение с людьми, с опытными городошниками. Жена моя играет, мы вместе, это, конечно, тоже еще помогает. Ну, как тут концентрация, вот это пытаться попасть как-то, охота лучше стать. И вот, не знаю, там, тяжело объяснить, но как-то вот зацепило чем-то, и играем, и ездим даже. Пакуль адны толькі пачынаюць ісці па спартыўнай сцяжынцы, іншыя упэўнена дабіваюцца лепшых вынікаў, прадаўжаючы сямейную традыцыю. Для меня, как для всей моей семьи, городки – это традиционный вид спорта. В свое время мой дед Михаил Иванович пришел в городошный спорт. Впоследствии он приучил к городкам моего отца. Отец, соответственно, меня. И сейчас в нашей семье мой племянник Даниил. То есть у нас четыре поколения городошников растет. Деда уже с нами нет, но племянник занимается городками и продолжает семейные традиции. У Маладзечне спаборніцтвы прайшлі па асабістаму і каманднаму складу. Таксама асобна праведзены мужчынскія і жаночыя турніры. Спартсмены паказалі спрыт і лоўкасць у класічных еўрапейскіх і фінскіх гарадках. У гэтым годзе першыя месцы, узнагароды і кубкі атрымалі беларускія спартсменкі з Мінскай вобласці, а таксама удзельнікі з Расіі і Украіны. Федэрацыя гарадошнага спорту выпускае штогадовыя друкаваныя выданні. Прозвішчы пераможцаў будуць ганарова змешчаны на яго старонках. Алеся Ушакова, Аляксей Андрыеўскі, Іван Бялкоў, МКТБ.